Беларуская казка, смелая дзяўчынка, урывак чытае Семіградская Міраслава. Каля могілак Марылька запаволіла хаду, а каб не было страшна, пачала спяваць песеньку, якую ёй спявала маці перад сном. Яна знарок спявала вельмі гучна, бо хацела, каб сябры пачулі яе і паверылі, што яна сапраўды была на могілках. Якраз гэтай ноччу праз могілкі ехалі ліхія разбойнікі і везлі скарб, скрадзены ў аднаго багатага чалавека. Раптам яны пачулі песню і падумалі, што гэта здань. Яны так напалохаліся, што кінуліся наўцёкі хто куды, пакінуўшы нарабаванае багацце. Марылька выйшла з могілак і натрапіла на воз, набіты каштоўнымі рэчамі. Яна хутка зразумела, што гэта справа гнюсных разбойнікаў. Шмат хто ад іх у ваколіцах бяду меў. Марылька ўскочыла на воз і пагнала каня ў вёску. Калі каштоўнасці вярнуліся да гаспадара, ён вельмі ўзрадаваўся і на знак падзякі падарыў храбрай дзяўчынцы свайго самага прыгожага поні. Неўзабаве разбойнікі апамяталіся і зразумелі, што страшны прывідны гук, які яны чулі на могілках, на самай справе належаў маленькай Марылі. Раз'юшаныя падманам, яны планавалі адпомсціць ёй.